Каляды! Прилетали сябры! И сегодня мы с вами будем знакомиться с калядованием. Як гэта рабілі раней, як гэта можна рабіць зараз. І до нас завіталі шиковные гости. Гэта Вікторія Міхно і гурт Гуда. Для наших людей момент початку нового календарного года быў вельмі важным. Бо у мінулым можна было пакінуць усё, што не падабалася, усё, што не атрымалася, і з новым, з чаканым пайсці далей. Гэты калядны час, святыя, крывыя вечары вельмі чакала моладзь, бо менавіта цяпер ужо можна было пасля посту весела бавіцца, можна было танчыць, можна было спяваць, хадзіць з казою, з мядзведзем, можна было цэлую ноч гуляць, і вось бацькі менавіта на такое свята адпускалі на цэлую ноч. Каляды адно з самых весёлых, гарэзлівых святаў, дзе гумар быў ва ўсім, і самы вядомы момант, самае вядомае дзейства, якое адбывалася ў часе калядаў, гэта калядаванне, калі вясковая грамада магла пераапрануцца, надзець маскі, перавярнуць кажухі поўсцю наверх і пайсці да сваіх суседзяў, абыходзілі ўсе двары, не абміналі нікога, і калі калядоўшчыкі прыходзілі ў хату, то яны дакладна ведалі, хто зараз будзе перад імі, для каго яны заспяваюць песні, і такія прыходы у сям'ю яны былі вельмі індывідуальнымі, вельмі вызначанымі. Спявалі для тых, хто быў у гэты час у хаце. Калі была маладая дзяўчына на выданне, то спявалі адмыслова вітальную песню ёй. Калі хлапец малады ўжо даволі сталы, таксама. І калядоўшчыкаў, безумоўна, вельмі чакалі у кожнай хаце. Лічылася, што калі яны абмінулі, то, значыць, нешта будзе не так, напэўна. Калядная грамада – гэта правадыр альбо дзед, правадыр грамады. Так яго звалі. Такі важны мужчына, альбо хтосьці такі лідар грамады. Каза. Часам у гэтай грамадзе таксама былі мядзведзь. У мядзведзя таксама быў свой правадыр, які даваў розныя заданні, і гэтыя заданні мядзведзь выконваў, што суправаджалася жартамі, смехам і, трэба сказаць, спецыфічныя формулы, якія выкарыстоўвалі правадыр мядзвядзя, напрыклад, альбо правадыр казы, яны захаваліся да нашага часу, зафіксаваны, і гэтыя моўныя формулы вельмі такія смачныя, вельмі каштоўныя. Таксама у грамадзе заўсёды быў механоша, таму што дары, якія аддавалі гаспадары хат, іх трэба было несці. І гэта, як правіла, механоша. І зорка-ноша таксама. Зорку давалі несці высокаму, паважанаму, статнаму чалавеку. І ён фактычна вёў за сабою грамаду. Іншыя вясёлыя персанажы – лекар, бусел. Таксама часам цыганы прадавалі кабылу і вадзілі яе з сабою. І ўсё гэта быў такі адмысловы карнавал, дзе жартаўлівыя формы, менавіта моўныя канструкцыі перадаваліся ад аднаго пакалення да другога. Гэта былі вельмі спецыфічныя, устойлівыя фразы, і яны смешныя былі і для тых людзей, што жылі 200 гадоў таму, і сёння для нас таксама. Ну а сёння ў горадзе нам вельмі важна павітаць сваіх суседзяў, павіншаваць іх, адчуць вось гэтую еднасць, якая была ўласціва раней кожнаму населенаму пункту, і маленькаму гораду, і вёсцы. І нават тыя, хто жыў на хутарах, яны таксама адзін да аднаго прыязджалі. Прыязджалі на санках, прыязджалі з музыкай, з гэтай весялосцю. І вось гэтае калядаванне, яно не тавала людзей. Яно звязвала іх паміж сабою эмацыйна. Яно дапамагала адчуць нейкую прыязнасць, прыемнасць, адчуванне
мілосці да тых, да каго прыходзілі калядоўшчыкі і, адпаведна, другому боку таксама. А зараз мы трошкі пакажам, як гэта адбывалася, трошачкі падвучым, заспяваем песні, і вы пабачыце, як прыкладна ў агульных рысах можна было бы павіншаваць сёлета вашых дарагіх суседзяў. Першае, з чаго пачыналі каляды, гэта падрыхтоўка. Рыхтаваліся, рабілі калядную зорку, выраблялі самі калядны касцюм. Далей мы павінны з вами разгучыць адну ці две песні. Часцей за ўсё гэта была песня да гаспадара ці да гаспадыні. Добрый вечер, щедрый вечер усім людям на весь вечер. А те дома, пан господара, я знаю, что он дома, не гуляет, чалядоньку доглядає, наєм шуба, соболёва причаплена калитонька, а в калице у той новой усім гостям по златому. Добрый вечер, щедрый вечер усім людям на весь вечер. А те дома, пані твоя, я знаю, я на дома, не гуляє, пирожочки розчиняє. Добрий вечір, щедрий вечір усім людям на весь вечір. Мы заходзім у госці і вітаем гаспадароў. Трэба казаць вітальныя словы, жадаць усяго найлепшага, шчасця, дабрабыту і так далей. І мы кажам, ці можна у вас пакалядаваць? Вось гэтыя словы. Добрый вечер у хату. Мы, люди непростые, идем с далекого краю, с-под самого раю. Сами идем и козводим. Ти дозволите поколядовать? Ти так коляды достёт. Коляда, бегла колядка пешком, пешком, гей, коляда. Коляда, несла пирожки мешком, мешком, гей, коляда. Коляда, дай забігла до Дем'яна, гей, коляда. Коляда, от Дем'яна до Степана, гей, коляда. Коляда, от Степана до Дениса, гей, коляда. Коляда, от Дем'яна куцю токось, гей, коляда. Коляда, а в Степана пироги печать, гей, коляда. Коляда, от Дем'яна вийшла п'яна, гей, коляда. Коляда, от Дениса вийшла лиса, гей, коляда. І пайшлі нашыя выхады нашых калядных персанажаў. Гэта каза, мядзведзь. І калі выходзіць каза, спяваем песню «Го-го-го каза». Га-га-га, коза же, го-го-го сера, не ходи, коза же, в чистые поле. Га-га-га, коза же, го-го-го сера, чистого поле же, там же то росте. Га-га-га, коза же, го-го-го сера, где коза рогом, там же то стогом. Га-га-га, коза же,
І наприкінці пісні коза помирає. Треба ускрасить козу, треба, каб коза встала. І Міханоша ходить з мехом, просить дари, які дають господари, і каже, треба кусок сала, каб коза встала, і так далі. Можна вивчити гэты слово. Ой, що ж гэта зрабілася? Наша козачка упала, здохла, пропала. Каб козачку оживить, треба козачку надарить. Дайте пирожок на рожок, а на хвосток сала кусок. Калі добра дарылі козу, коза ўстае, мы зноў спяваем песню, ці граем на інструментах музычных, і ўжо свята. Ну что, козочка, достатково тебе? Га-га-га, коза же, го-го-го, сера, поклонись, коза, хозяину ноги, шей господине, що подарили. Га-га-га, коза же, го-го-го, сера. І потым ідзе этап наступных персонажаў. Калі у нас есть жораў, то гэта адні словы. Калі ёсць медведь, медведь выходзіць, яго выводзіць павадыр. Медведь наш вучоный, кием хрещеный, учился у Сморгонской академии, ведая разные науки, показывая разные штуки. І просіць мядзведзя, каб ён нешта зымітаваў, паказаў. Пакажы, мядзведь, як там мужики у лазню ходзяць, і як там жанчыны упрыгожваюцца і так далей. І самае актуальна можна прасіць мядзведзя, таму што ён скончыў Сморгонскую акадэмію, мае дыпломы і прэміі, каб ён гэта паказваў. Покажи, Мишка, як дети у школы идут. А як вертаются? Ну і, канешне, на развітанне трэба аддзячыць. На нове літо, раді Божа жита, щодрий вечор, багатий вечор. Жита пшеницю, святою пашницю, щодрий вечор, багатий вечор. Дай тобі, Божа, пані господаро, щодрий вечор, багатий вечор. Піва вариці, сину женіці, щодрий вечор, багатий вечор. Горілицю гнаці, дачок віддаваці, щодрий вечор, багатий вечор. Залізь на балязку, достань ковбаску, щодрий вечор, багатий вечор. Стань на драбинку, достань слонинку, щодрий вечор, багатий вечор. Кошечок маку, до того присмаку, щодрий вечор, багатий вечор. Званочок мьоду нам на солоду, щодрий вечор, багатий вечор. Ёсць прыклады розных пажаданняў да гаспадароў. Старый год провожаем, новый зачинаем. Збожжа поўныя клеці, павагу у свеце. Счастья и доли, а беды ніколі. Будьте здоровы, як рыжики боровы. Майте торбу грошей и живите в роскоши. Шановныя беларусы, са святам вас! Збірайцеся разам, віншуйце адзін аднога, калядуйце, спявайце нашы песні. Мы разам.